Я нават ужо не тэлефаную людзям, калі налакаюся. Мне не маем што расказваць. Замест гэтага я купляю усялякую лухту, калі набухаюся з eBay і з Амазона. eBay горш за ўсё, таму што калі мою стаўку перабіваюць, я ўспрымаю гэта як асабісты выклік. Ты што, паглядзеў на мою дзяўчыну, скаціна? Ты што, мою стаўку перабіў? Я цябе, сука, зараз сам пераб'ю. Ну і дзе твая стаўка? Давай, я чакаю, засранец. Што, зноў, вось табе яшчэ стаўка. У цябе, можа, яшчэ і дзецеё, а ў мяне няма. У мяне, можа, і не шмат грошай, але я магу патраціць кожны цэнт, які маю. Дзяцей у мяне няма. Я жыву ў старой таннай хаце ля мексіканскай мяжы. За жыллё я плачу $800 у год, да я нажабраваць іх магу. А калі ты захочаш перабіць мою стаўку, хутчэй за ўсё ты ўзгадаеш, што твайму сынульку трэба будзе ісці ў каледж. А я здзіўлюся, як я раней мог жыць без вінтажнага аўтамата пацінка ў мяне дома. Клац, і ты ўжо прайграў, а я пераможца. Неяк так. Такія пакупкі нашмат горш п'яных званкоў, бо звычайна ты ўспамінаеш пра іх праз 5-7 працоўных дзён. Выходзіш ты во двор, а дастаўнікі ўжо вялікую кітайскую сцяну пабудавалі з тваіх пакупак. І што цяпер рабіць? Што ты назаказваў у гэты раз? Ліпеньскі ты Дзед Мароз. Неверагодныя шкарпэткі з тэлерэкламы? Актуальная пакупка. У мяне няма праблем з кровазваротам, але, відавочна, пасля алкаголю і таблетак я пачынаю баяцца трамбозаў глыбокіх вен. Можа быць, я праз гэта і памру. Можа быць, менавіта праз гэта і я і не выступаю ў Аўстраліі. Доўгі пералёт можа справакаваць трамбоз глыбокіх вен. Памерці я не баюся, я ненавіджу чакаць смерць. Ну, у сэнсе. Я ўжо перамог рак. Ну, у мяне яго ніколі не было, таму я і перамог яго. Што такое, ты вылечыўся? А я выбіў з яго ўсё дзярмо, калі не даваў яму развіцца ў сваім арганізме. Засталося толькі выклікаць яму шлыханае таксі да майго гатэлю. Але ён так і не прыехаў, вось гэта перамога. А ты ўсяго толькі вылечыўся, гэта максімум нічыя. Я на першым месцы, а вы за мной.